Зграя собак напала на дзяўчыну. Гэта адбылося ў Магілёве па вуліцы 4-му аграрнаму ў раёне Казіміраўкі. Як паведамілі ва ўпраўленні ўнутраных спраў Магілёўскага аблвыканкама, на сабаках пароды каны корса былі нашыйнікі і належаць жывёлы аднаму з мясцовых жыхароў. Ад сабак патэнцыйна небяспечных парод дзяўчыну выратаваў відавочца. Ён жа і адвёз яе з мноствам ірваных ран у бальніцу. 3 жніўня 16:45 гэтыя кадры зафіксаваў відэарэгістратар на аўтамабілі Уладзіміра Сірулёва. Мясцовы жыхар знаходзіўся на сваім участку і калі пачуў крыкі, адразу паспяшыў на дапамогу. Девушка крычала, рукамі махала, я когда пад'ехаў, пасігналіў, то сабакі адбіжалі ад неё, і ў гэты момент вот дверь я хацеў адкрыць выйці, но адна сабака зарычала, і я не асмеліўся выйці. Вот. Девушке предложил сразу забежаць у машыну. Она обошла машину, зашла, залезла, ну и все, мы поехали. Уладзімір адвёз дзяўчыну ў больницу і выклікаў міліцыю. Па словах відавочцы, некалькі сабак каны корса, якія, дарэчы, уваходзяць у спіс патэнцыйна небяспечных парод, мясцовыя жыхары бачылі часта без гаспадара. Эти же участки предоставлялись молодым семьям, нуждающихся в жилищных, улучшении жилищных условий, поэтому все с детьми и вот соседи гуляли всегда здесь мамаши с колясками. Сейчас это вот эти 3-4 дня в напряге, все только на своих территориях. По информации правоохранников, уладальника собак знайшли. Зараз проводится проверка. За нарушение правил содержания домашних животных по части 2 статьи 15.47 Административного кодекса предусмотрена ответственность в виде наложения штрафа от 10 до 30 базовых величин, либо административный арест. Вместе с тем не исключена и уголовная ответственность, так как окончательная квалификация зависит от степени тяжести вреда здоровью причиненного потерпевшей укусов собак. З інфармацыі ўпраўлення ўнутраных спраў Магілёўскага аблвыканкама вядома, што ў грамадзяніна жывуць 8 сабак, ён з'яўляецца членам клуба і мае права займацца іх развядзеннем. Але з пачатку года ўладальніка жывёл двойчы прыцягвалі да адказнасці за парушэнне правілаў утрымання сабак, тады абышлося без ахвяр. Увогуле, сёлета за невыкананне закону праваахоўнікі Магілёўскай вобласці склалі 78 адміністрацыйных пратаколаў. Гэта былі выпадкі, калі ад укусаў сабак пацярпелі людзі. Аліна Салаўёва, Юрый Аўласцоў, навіны рэгіён.